Цябе чакаем. Прыйдзі, да новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем. Прыйдзі, да новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Сёння ў літургіі ўспамінаем святога Аўгустына, біскупа і доктара Касцёла. А святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, просячы, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой Імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, абнаві ў Тваім Касцёле дух, якім натхняў святога біскупа Аўгустына, каб мы, напоўненыя гэтым духам, заўсёды імкнуліся да Цябе, бо Ты крыніца сапраўднай мудрасці і даўца вечнай любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога Яна. Умілаваныя, будзем любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет Сына Свайго Адзінароднага, каб мы жылі праз Яго. У тым праявілася любоў, што мы не палюбілі Бога, а Ён сам палюбіў нас і паслаў Сына Свайго, як уміласціўленне за грахі нашы. Калі Бог так палюбіў нас, дык і мы павінны любіць адзін аднаго. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім адзін аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў Ягоная ў нас дасканалая. Па тым пазнаём, што мы жывём у Ім, а Ён у нас, што Ён даў нам ад Свайго Духа. І мы бачылі і сведчым, што Айцец паслаў Сына, Збаўцу свету. Хто вызнае, што Езус Сын Божы, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. І мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Гэта Слова Божае. Дзякую Пану Богу. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Як юнак захавае беззаганным свой шлях, захоўваючы Твае словы, усім сваім сэрцам я Цябе шукаю, не дай мне адхіліцца ад Тваіх запаведзяў. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. У сэрцы маім я схаваў Тваё слова, каб не зграшыць перад Табою. Благаслаўлёны Ты, Пане, навучы мяне Тваім пастановам. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Я пералічваю сваімі вуснамі ўсе прысуды Тваіх вуснаў. Шляху сведчанняў Тваіх я радуюся, больш за ўсе багацці. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Адзін у вас Айцец Нябесны, адзін у вас настаўнік Хрыстус. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Вы ж не дазваляйце называць сябе настаўнік, бо адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты. І айцом вашым не называйце нікога на зямлі, бо адзін у вас Айцец Нябесны. І не дазваляйце называць сябе кіраўнікамі, бо адзін у вас кіраўнік Хрыстус. Большы з вас няхай будзе слугою для вас, бо той, хто ўзвышае сябе, прыніжаны будзе, а той, хто прыніжае сябе, будзе ўзвышаны». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сёння ў Евангеллі мы пачулі такія словы: «Вы ж не дазваляйце называць сябе настаўнікам, бо адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты». Канешне, у жыцці кожны з нас імкнецца да таго і ў канцы канцоў прымае на сябе якісьці абавязкі. Ёсць за кагосьці адказны, кагосьці навучае, але ўсё ж такі, нягледзячы на тое, кім мы з'яўляемся, мы павінны адну рэч усведамляць у сваім жыцці, што мы перадусім з'яўляемся ўвесь час вучнямі, вучнямі, калі можна так сказаць, у школе Езуса Хрыста. Бо нам здаецца, што, можа, часамі ўсё ведаем, можам змагацца і старацца, каб усё ведаць у сваім жыцці, але, гледзячы нават на святога Аўгустына, апекуна сённяшняга дня, усё ж такі, чаго б мы не хацелі здабыць, усё ж такі нашыя крокі і наш позірк увесь час імкнуцца да аднаго, да адвечнай праўды, якой з'яўляецца Бог, да адвечнай любові, якой з'яўляецца Бог. І гэта перадусім, калі сапраўды мы гэта зразумеем, то зразумеем адну вельмі простую рэч, адну вельмі простую справу, патрэбную ў жыцці кожнага з нас, гэта пакора. Бо сёння гаворыць Езус упрост: «Большы з вас няхай будзе слугою для вас, бо той, хто ўзвышае сябе, прыніжаны будзе, а той, хто прыніжае сябе, будзе ўзвышаны». Павінны мы, кожны з нас, вучыцца пакоры. Бо калі прыйдзе эгаізм, то будзем у жыцці рабіць розныя папросту выбары, якія не заўсёды у нашым жыцці будуць кіравацца ў добрае месца. Перадусім можам зрабіць памылку і выбраць грэх у сваім жыцці. Можам зрабіць памылку і пайсці за спакусаю. І поэтому Езус Хрыстус вучыць нас пакоры, каб мы зразумелі, што мы адныя ў жыцці усяго не зробім, што мы без Бога ў нашым жыцці вельмі слабыя. І поэтому таксама мы павінны аддаць усе справы Богу, і, як вельмі моцна прагучала сёння ў першым чытанні, запаведзь любові. І хіба так на хвілінку задумаўся, хіба найслабейшае месца у Пана Бога — гэта яго любоў да кожнага з нас, ну, калі так можна сказаць, слабое месца, і яго міласэрнасць да кожнага з нас. Поэтому хай кожны, гледзячы перадусім на абраз Езуса Міласэрнага, які заахвочвае нас, каб мы перадусім увайшлі ў гэтую міласэрнасць, просім, каб сапраўды Езус абараняў нас і ачышчаў нашае сэрца. Праз заступніцтва святога Аўгустына, біскупа і доктара Касцёла, узнясем да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб сваім жыццём сведчыў аб моцы Божага Слова, якое ён абвяшчае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, катэхетаў і катэхетак, каб яны навучалі людзей, што Эўхарыстыя з'яўляецца сэрцам жыцця Касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за навяртанне грэшнікаў, каб яны прынялі Божую ласку і паядналіся з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх маці, каб яны атрымалі належную пашану і ўдзячнасць за выхаванне і пераказванне вечных каштоўнасцяў наступным пакаленням. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы даручаем Божай міласэрнасці. Асаблівым чынам просім за нашу бацькаўшчыну. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб наш удзел у святой Імшы ўсё больш і больш набліжаў нас да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашыя просьбы, якія мы ўзносім да Цябе праз заступніцтва святога Аўгустына, і ўчыні, каб у супольнасці Твайго люду верна выконвалі нашае пакліканне. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе дарую назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе дарую назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Маліцеся. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ласкавы Ойча, складаючы гэтую ахвяру на ўспамін нашага збаўлення, пакорна Цябе просім, каб гэты сакрамэнт стаў для нас знакам адзінства і ўмацаваў братняй любові праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану святому Аўгустыну, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы Цябе праслаўляем, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Аўгустынам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яму супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя да вячэрні Божай. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Заспяваймо ўсе, дзякуем Табе, о Пане, бо і ў шчасці, і ў тузе, і заўсёды разам з намі. Богу заспяваймо ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспяваймо ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. У бясконцай даліні. Ты збаўленне нам прызначыў, Свайго Сына з вышыні, даў нам і грахі прабачыў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Каб жылі мы, як браты, у любові беззаганнай, Жыватворчы Дух Святы, Суцяшальнік нам пасланы. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. І паўсюль, дзе толькі тут нас вядуць шляхі зямныя, не пакіне верны люд Маці Божая Марыя. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Молімся. Пане наш Божа, няхай нас асвяціць уцеху Хрыстовай гасціне, каб мы, як члены Яго містычнага цела, сталі да Яго падобнымі, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Будзь заўсёды ахароны Усімі намі благаслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды ахароны, усімі намі благаслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды ахароны, усімі намі благаслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, Тваёй міласэрнасці даручаем нас саміх, нашыя сем'і, даручаем нашу Бацькаўшчыну, наш народ, даручаем Табе нашу парафію, справу будовы нашай святыні, даручаем Табе ўсе тыя інтэнцыі, у якіх была адпраўлена святая Імша. Божа, выслухай усе просьбы, якія ёсць у нашых сэрцах. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да атлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каторы простит за грехи наши и всего света. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, каторы простит за грехи наши и всего света. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, каторы простит за грехи наши и всего света. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. святы Яне Паўле II, Маліся за нас. святы Арханёле Міхале. Маліся за нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, Падрыхтоўкай і неспадзяванай смерці. Сцеражы нас, Божа, мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Маці Божая, Каралева Беларусі, дзякуючы за Тваю мацярынскую апеку, давяраем Табе нашу Айчыну, нашу сучаснасць і будучыню. Няхай імкненне да супольнага дабра перамагае эгаізм і падзелы. Няхай усе, хто кіруе нашай краінай, бачаць у Табе пакорную слугу Езуса Хрыста і вучацца служыць і распазнаваць патрэбы сваіх грамадзянаў, каб Беларусь магла стаць валадарствам любові, праўды, справядлівасці і супакою, дзе шануецца імя Твайго Сына і годнасць кожнага чалавека. Маці адзінароднага Божага Сына, які даў нам новую запаведзь любові як галоўны прынцып жыцця, выпрасі, каб мы сталі руплівымі будаўнікамі салідарнага свету, у якім любоў ператварае ўзброеныя канфлікты ў супакой, а цывілізацыю смерць у цывілізацыю жыцця. Няхай наш народ заўсёды будзе верным Богу, валадару ўсяго свету. Маці еднасці і супакою, умацоўвай супольнасць Касцёла Твайго Сына. Дапамажы, каб усе хрысціяне моцай Духа Святога сталіся адною сям'ёю сясцёр і братоў Езуса Хрыста, адзінага Збаўцы свету, учора, сёння і навекі. О ласкавая, о літасцівая, о наймілейшая Панна Марія, прымі наш давер, умацоўвай яго ў нашых сэрцах і складзі перад абліччам Бога у Тройцы Святой Адзінага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Таямніцу сакрамента усваіла шчыра ўсе, траціць мо старое права, Бог жа новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. небе нашым, у сакраменце. Слаўлю Пана ў кожным моманце.